Добрый вечер, гаспадарства. Працягваем жывы эфір Белсату і зараз аналітычная праграма «Размова». З вами Віталь Ціганкоў. Якія асноўныя тэмы і тэзісы прасоўвае афіцыйная прапаганда, асвятляючы мігранцкі крызіс? Як дзяржаўная прэса спрабуе апраўдаць і патлумачыць відавочнае парушэнне законаў як з боку беларускіх сілавікоў, так і з боку мігрантаў? Ці можна сцвярджаць, што ўся гісторыя з мігранцкім крызісам пазбавіць Лукашэнку ягоных прыхільнікаў? Гэты ды іншыя тэмы абмеркуем сённяшнім госцем размовы у варшавскай студыі палітычны і медыаэксперт Паўлюк Быковскі. Добрый вечер, Паўлюк. Вітаю вас. Давайте, можа, з гэтага адразу і пачнем. Якія асноўныя наратывы, тэмы прапановвае дзяржаўная прапаганда, каб даказаць, што ўсё, што робіцца з мігранцкім крызісам, гэта правільна, адпавядае інтарэсам дзяржавы, і гэта павінна падабацца беларусам? Ну, найперш варта зазначыць, што робіцца дробная маніпуляцыя. Замест мігранты ўжываецца тэрмін бежанцы. Хаця бежанцы гэта больш вузкі панятак, не ўсе мігранты бежанцы. І паколькі тут ужываецца менавіта гэты тэрмін, то адразу ёсць пытанне, што бежанцам трэба аказваць прытулак, бежанцам трэба дапамагчы, яны ёсць ахвярамі. На гэтых пачуццях, у прынцыпе, ёсць пэўная гульня. І ад гэтага далей ёсць штуршок. Ну, допустим, адзін з такіх важных наратываў, што Захад крывадушны, ён мае двайныя стандарты і гэтак далей, і што з аднаго боку быццам бы ёсць пасыл такі, што Германія запрашала бежанцаў, а з другого боку вось Польшча іх не пушчае. І таму атрымліваецца нават гэта такая прыкмета прапаганды, калі вельмі часта паўтараецца нейкі тэзіс, які быццам бы робіцца фактам з-за таго, што яго часта паўтараюць, то, што запрашалі. Ну, зараз нікога не запрашалі, але пра гэта кажуць. Я думаю, можа, варта нашым гледачам адразу і гэтыя адрозненні вельмі важныя паміж мігрантамі і бежанцамі удакладніць. Ну, магу я, але давайте, напэўна, лепш вы. Ну, давайте, можа быць, разам. Ну, мігранты – это тыя людзі, якія перасяляюцца ў іншую краіну, неважна па якой прычыне. Яны могуць перасяляцца таму, што ім пагражае нешта, і тады яны могуць прэтэндаваць на палітычны прытулак і быць бежанцамі. Яны могуць уцякаць ад вайны, яны могуць уцякаць ад пераследу і гэтак далей. Альбо проста паводле эканамічных прычын ім хочацца жыць у лепшай краіне. Ёсць людзі, якія па эканамічных прычынах, а ёсць людзі, якія проста мяняюць краіну і маюць меркаванне, што там яны лепей сябе рэалізуюць. Таму яны могуць быць нават зусім не занядбанымі, не маргінальнымі і гэтак далей. Яны могуць быць творчымі асобамі і перасяляцца з краіны ў краіну. Гэта адна справа. А вось калі мы кажам пра бежанцаў, гэта людзі, якія уцякаюць ад нейкай вялікай пагрозы, і ёсць вызначэнне ў дакументах Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, што такое разумеецца пад словам бежанцы, і Беларусь ратыфікавала гэтыя дакументы, і, у прынцыпе, заканадаўства, якое ў Беларусі пра бежанцаў, пра гэта і кажа, што павінна быць нейкая прычына і што трэба звяртацца па атрыманні гэтага статусу. То бок не аўтаматычна атрымліваецца прызнанне кагосьці бежанцам, а тады, калі атрымліваецца зварот. Ну, у нашай сітуацыі людзі, якія не трапілі на тэрыторыю Еўрапейскага Саюза, не кажуць, што яны хочуць атрымаць прытулак у Польшчы, яны кажуць, што яны хочуць Германію, некаторыя кажуць, называюць іншыя краіны Германію, правда, часцей. І вось атрымліваецца, а чаму тады ім гэты статус мусілі прадаставіць, ну і гэтак далей, гэта все не тлумачыцца. Бо яны пераважная большасць мігранты. Гэта даволі адназначна. Мігранты – это больш шырокі панятак, таму яны все дакладна мігранты. Ці ёсць ад іх тыя, хто можа атрымаць статус бежанца? Магчыма, ёсць, але мы пра гэта пакуль не ведаем, бо яны ні да кога не звярнуліся па атрыманні гэтага статусу. І гэта адна з маніпуляцый, якая дае магчымасць прасоўваць іншыя наратывы. І першае – гэта выпад супраць Захаду, выпад супраць Польшчы, і разам з тым гэта на кантрасце паказвае, што Беларусь тая краіна, якая дапамагае вось гэтым пакрыўджаным людзям. І тут узнікае сітуацыя. З аднаго боку, сапраўды гэтыя людзі, напэўна, патрабуюць, каб ім аказалі дапамогу, з другого боку, а што за дапамогу ім аказваюць? От як яны трапілі ў гэтае становішча, чаму яны там знаходзяцца, і
ці сапраўды гэтыя людзі атрымліваюць дапамогу ад беларускіх уладаў. Тут ёсць шмат пытанняў. Так вот, вернемся до нападок на Захад. Они довольно традиционные для официальной пропаганды. За весь час кіравання Александра Лукашэнкі, знаходжання пры ўладзе легітымнага ці нелегітымнага, але зараз это набыло нейкія такія маштабы, якіх не было ніколі раней, і асаблівай мішэнню стала Польшча. Па-вашаму, гэта выклікана толькі тым, што менавіта ідуць падзеі на беларуска-польскай мяжы, ці всю сваю, скажем мягка, нелюбоў да Польшчы, цяперашняя ўлада, якая капілася розныя гады. Мы памятаем праблемы з саюзам палякаў, мы памятаем і то, што Польша займае найбольш радыкальную пазіцыю ў непрызнанні Лукашэнкі. І все это выплеснулось в такой, скажем, манеры, якой нават, кажуць часам прапаганда, паўтарае 37 год. Но нават в 37 годзе немагчыма было в СССР казаць такія нацыянальныя абразы, як гаворыць зараз па тэлебачанні Азаронак. Я думаю, што это збег абставінаў, бо пачатак крызісу быў звязаны ў тым ліку з Літвой і Латвіяй, не толькі з Польшай, але Польша это найбольш просты шлях да Германіі, і гэта выглядае, што сапраўды больш-менш лагічна укладаецца ў схему, куды мігранты маглі накіравацца. Это адзін бок. З другі бок, ёсць пэўная сінхранізацыя беларускай і расійскай прапаганды, а расійская прапаганда яшчэ з царскіх часоў была даволі моцна антипольскі накіраваная, бо змагаліся з паўстаннямі, змагаліся з уплывам каталіцкай царквы, і все разам гэта патрабавала пэўных такіх наратываў у ідэалагічнага забеспячэння. Ідэалагічнае забеспячэнне, якое мы можам сустрэць нават у творах, якія сталі класікай расійскай літаратуры. Там кажуць палячышка і гэтак далей. Не тыя абразы, якія кажа Азарёнак, але тым не менш... Дастаевскі гэта вельмі любіў. Дастаевскі, сапраўды, гэта вельмі любіў. І гэта супадае. І акрамя таго, ёсць яшчэ вучэнні, якія праводзіліся каля мяжы, і гэтыя вучэнні укладаюцца ў наратыў пра тое, што злобны монстр НАТО падбіраецца да беларускіх межаў, і тут ужо супадаюць фактары. З аднаго боку ёсць вучэнні з аднаго боку мяжы, з другого боку мяжы, і заўсёды можна казаць, што нашы пушкі лепшыя за тыя пушкі, нашы гарматы добрыя, а тыя гарматы кепскія. І вось гэты наратыў таксама прысутнічае. І вось як прапаганда абыходзіць тую змену палітыкі, ці, во всяком разе, рыторыкі адносна мігрантаў, калі пару месяцаў назад, да пачатку, і калі пачынаўся мігранцкі крызіс, Александр Лукашенко некалькі разоў даволі шчыра сказаў: мы іх стрымлівалі раней, змагаліся дзеля захаду, зараз не будзем стрымліваць, самі іх стрымлівайце і самі з імі разбірайцеся. Гэта был дадзены зялёны колер менавіта гэтаму мігранцкаму крызісу. Але цяпер, апошнія дні, асабліва пасля званка Меркель, прапаганда кажа, што мы ж змагаемся з нелегальнай міграцыяй, мы там зачыняем, нават афіцыйныя чыноўнікі кажуць, мы зачыняем некаторыя турыстычныя агенцтвы, мы столькі людзей выслалі, як яны з гэтага выкручваюцца? Насамрэч, калі браць мінулы перыяд, то на пачатку мігранцкага крызісу проста не падымалася пытанне, ці трэба беларускаму боку бараніць сваю мяжу. Вось казалі пра тое, што палякі робяць нешта не тое, літоўцы робяць нешта не тое, а беларускі бок, ён проста нікому не перашкаджае. І дыскусія і пытанні, ці трэба, каб беларускі бок ахоўваў сваю мяжу, былі пераважна в інтэрнэце, у сацыяльных сетках, але не было такога голаса у дзяржаўных медыях. Калі ж ужо ўзнікла сітуацыя, дзе афіцыйнаму Менску было трэба апраўданне і было жаданне пазбегнуць нейкіх санкцыяў, то ўжо сапраўды ўзніклі аргументы, бо тут неважна, ці сапраўды сталі больш жорстка ставіцца да мігрантаў і не пушчаць кагосьці ў Беларусь. Важна тое, што і партнёры, якія ўдзельнічалі ў перабросцы мігрантаў, таксама гэта спынілі, бо яны сутыкнуліся з тым, што яны могуць трапіць пад санкцыі. І не толькі беларуская авіякампанія не бярэ цяпер грамадзянаў гэтых краінаў сабе на борт, гэта не бяруць і турэцкія авіялініі, іракскія авіялініі і гэтак далей. Ваша версія, чаму вось паказвалі беларускія тэлеканалы гэтую карцінку ледзь не жывым эфіры і шмат рэпартажаў, як мігранты разбіраюць брукаванку, разбіраюць бардзюр, бяруць тыя камяні, кідаюць у бок
польскіх памежнікаў. Гэта ў краіне, дзе ёсць культ парадкаў, дзе нельга падняць руку на амонаўца, паколькі нават калі яму там паправіш трошкі шапку ці маску, то за гэта могуць пасадзіць. Яны не думаюць, што гэта будзе нават у прыхільнікаў Лукашэнкі нейкі, як кажуць, такі когнітыўны рэзананс, тым сэнсе, што штосьці гэта не так, што нельга стаяць побач беларускія сілавікі, на ўсё гэта глядзяць і нават дапамагаюць, там дрэва ім падаюць там і гэтак далей. Ну, глядзіце, когнітыўны дысананс мог бы быць, калі б гаворка ішла пра людзей, якія не моцна уцягнутыя ў гэтую прапаганду, не знаходзяцца ў тым, у той рамачцы, якая накладзена, бо кожны раз рамачка можа мяняцца і кожны раз аказваецца, што вось гэта белае, а гэта чорнае, ну, па раскладзе, так бы мовіць. Калі казаць пра чаму гэта адбылося, тут можна будаваць гіпотэзы, і мне падаецца, што яны крышачку загуляліся, бо калі браць польскі бок, то здымкі, якія мы бачым, іх робяць сілавікі, туды у зону надзвычайнага становішча не дапускаюцца журналісты і... Ці не памылка это польскага боку, як вы лічыце? Але гэта выбар польскага боку. А калі ж казаць пра беларускі бок, то там дапушчаны журналісты. Насамрэч мы ведаем, якія гэта журналісты, гэта дзяржаўныя тэлеканалы і расійскія прапагандысцкія каналы, але выглядае на тое, што яны больш вольныя выбіраць сюжэты, і хоць яны бяруць інтэрв'ю самі ў сябе, ну, такое таксама сустракаецца. Але разам з тым гэта дае магчымасць для творчасці. І вось гэтая творчасць можа праяўляцца не толькі ў тым, што робяць нейкія пастановачныя кадры ці штосьці падобнае. Яны паказваюць, што адбываецца ў тым ліку і ў жывым эфіры. І вось мы бачым, што людзі, якія мусілі нейкім чынам праявіць сябе і праверыць, ці, можа быць, яны могуць прарвацца праз мяжу, паказваюць тыя прыклады барацьбы, якія ў Беларусі, у прынцыпе, не былі ўласцівыя не пратэстоўцам, бо у пратэстаў таксама былі спарадычныя прыклады пабудовы барыкад і таму падобнае, але гэта было хутчэй выключэнне з правілаў. Тут жа мы убачылі фактычна ў прамым эфіры трансляцыю, як закідвалі польскіх сілавікоў каменнем, і беларускія прапагандысты, якія раней апраўдывалі, што робяць сілавікі ў Менску з разгонам дэманстрацыі, казалі: ой, як жа так, тут выкарыстоўваюць вадамёты. Ну, то бок былі добрыя вадамёты, і тут ёсць кепскія вадамёты. Вось вы кажаце, што гэты людзі, якія жывуць, ну, то, што называецца в тэлевізійнай скрыні, БТ, яны ўжо не зменяцца. Але я трошкі паспрачаюсь, ці, можа, падыскутую, што раней сапраўды здавалася, што вось ад Лукашэнкі лукашысты ўжо не адваляцца. Але спачатку мы бачылі дармаедскія падзеі, калі адвалілася адна частка электарату, потым ковід, калі адвалілася яшчэ частка відавочнага электарату, потым нават нерэгістрацыя кандыдатаў і жорсткасць падчас ліпеня-жніўня, которые яшчэ людзі, которые раней былі за яго, адваліліся. Вот зараз тое, што людзі жа апошнія, скажем, є бацькі, якія бачаць, як Менск запалонены гэтымі мігрантамі, як бачаць, як гэтыя мігранты кідаюць каменю. Няўжо ім не можа прыйсці ў галаву, што штосьці не так, і яны страцяць давер да свайго лідара? Ну, я крышачку на іншае пытанне адказваў наконт фрейміравання. А калі казаць пра тое, як это лаялістамі ўспрымаецца, то лаялісты таму і лаялісты, што яны падтрымліваюць уладу. І то, што робіць улада, тое правільнае, а тое, што робяць іншае, гэта неправільнае. І калі танцаваць ад гэтай печкі, то не важна, што вам здаецца правільным, важна тое, што ўлада лічыць правільным. Это адзін бок. З другого боку, калі паглядзець, то людзі сапраўды могуць задавацца пытаннем, што будзе далей. І шмат, ну, я проста бачу шмат допісаў у сацыяльных сетках, калі людзі казалі, што ім не падабаецца, што адбываецца ў іх у двары у Менску, дзе знаходзіліся чужыя людзі, якія былі прадстаўнікамі іншай культуры і паводзілі сябе непрыймальна з пункту гледжання гэтых жыхароў. Я не ўпэўнены, што яны так жа непрыймальна ставіліся да людзей, якія прыходзілі з канцэрта ці штосьці падобнае, бо тут можна абмяркоўваць, это ксенафобія, ці гэта былі проста людзі заўважылі, што это людзі не тыя, незвычайныя, але разам з тым незадаволенасць была відавочная, і гэтая незадаволенасць праяўляла сябе ў такіх непрыемных запісах. Калі б працэс зацягнуўся, то, магчыма, гэта дало бы пэўныя выбухі. Калі памятаеце, на пачатку 90-х у нас былі такія разборкі ў Беларусі з людзьмі з Каўказу, якіх нашы людзі абвінавачвалі шмат у якіх злачынствах.
Дзякуй. Гостем сённяшняй размовы был медыаэксперт Паўлюк Быковскі. З вами был Віталь Цыганкоў. Заставайтеся з Белсатам.